А вы ведалі, што жаночы рэп у Беларусі здольны на поўны перазапуск і змену культурнага коду? Так, вы не памыліліся. Сёння мы пагаворым пра дуэт, які спачатку заваяваў школьныя парты, а потым вырашыў цалкам змяніць правілы гульні. Знаёмцеся, праект «Прадмова». Кожны твой дзень абчым, болей тысячы прычын, каб не даць мне адказ, вочы апусціць тут фраз. Што зрабіў, каб пакінуць нашым продкам след, чым ахвяраваў за назву чалавек. Гэтая гісторыя пачалася з сапраўднага юнацкага імпэту. Каця і Роня пачалі свой сумесны музычны шлях яшчэ падчас вучобы ў школе. Іх першы рэп-праект атрымаў назву «Іныя». Тады дзяўчаты толькі шукалі сябе, пракачвалі скіл і эксперыментавалі з бітамі. Самае цікавае, што асноўная частка іх тагачасных трэкаў выконвалася на рускай мове. Гэта была крутая стартавая пляцоўка, але сапраўдная магія чакала наперадзе. Адкрый ты вочы, пабачыш зусім новы мір, зрабі гэта хутчэй, пакуль ты чуеш іншых стыль. Пакуль у галаве лятаюць словы з маёй мовы, яе пачнеш ты асуджаць, а мне пляваць, гэта мая прадмова. Дзяўчаты прынялі вельмі смелае і прынцыповае рашэнне кардынальна змяніць вектар сваёй творчасці. Яны цалкам адмовіліся ад ранейшага фармату, цалкам перайшлі на беларускую мову і змянілі назву праекта на «Прадмова». Назва «Прадмова» сімвалізуе пачатак чагосьці большага, уступ да новай главы, дзе мова становіцца галоўнай сілай і стылем. Забудь усе свае мары, цяпер ты розуму майго ахвяра. Складзі і выкінь у сметніцу свае паганыя крылы. Ты быў анёлам учора, не заганяйся, мілы. Каця і Роня прыўнеслі ў беларускамоўны рэп тое, чаго яму часта не хапала. Свежы жаночы погляд, мілагучнасць, спалучаную з упэўненым флоу і фірмовы сучасны вайб. Іх перараджэнне гучыць максімальна арганічна, нібы яны заўсёды чыталі менавіта так. Ведалі б вы, як жыць і не ведаць, дзе ты, недзе блукаць, не маючы мэты. Я касманаўт, без космасу і без ракеты, звезлі як смецце са сваёй планеты. Прыклад дзяўчат даводзіць, што не трэба баяцца ламаць старыя рамкі, калі ты адчуваеш патрэбу ўнутранага росту. Пераход на родную мову адкрыў у іх творчасці новае дыханне, якое здольна накіраваць увесь лакальны жаночы рэп у зусім іншае русло. Каб быць з намі 100 прычын, удыхай паветра, бо ты не адзін. Іншая мова і іншы стыль не дазволяць вашым сэрцам астыць. А як вам такая эвалюцыя Каці і Роні? Што думаеце пра новы этап пад назвай «Прадмова» і які іх трэк ужо пасяліўся ў вашым плейлісце? Давайце абмяркуем гэта ў каментарах. Цемры, каб пачуць жывыя гукі, маеце ўсё, працягніце толькі рукі. Рукі грукат, які даўно забылі, бо вы маскай душу сваю закрылі.